Аўтобус рухаецца маршрутам нумар 5А. Наступны прыпынак — вуліца Мазурава. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вас вітае адкрытае акцыянернае таварыства «Гомель Аблаўтатранс». Жадаем вам прыемнай паездкі. Вуліца Мазурава. Наступны прыпынак — Цэнтральная паліклініка. Цэнтральная паліклініка. Наступны прыпынак — вуліца Галаватка. Наступны прыпынак — вуліца Главацкага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Главацкага. Наступны прыпынак — Дружба. Наступны прыпынак — Дружба. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Дружба. Наступны прыпынак — Лядовы палац. Наступны прыпынак — Лядовы палац. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, падчас руху аўтобуса трымайцеся за поручні. Саступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі дашкольнага ўзросту, цяжарным жанчынам, інвалідам і людзям сталага ўзросту. Лядовы палац. Наступны прыпынак — вуліца Агарэнкі. Наступны прыпынак — вуліца Агарэнкі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Агарэнкі. Наступны прыпынак — Універсам Бранскі. Вуліца Нагорная. Наступны прыпынак — аўтобусны парк нумар 6. Наступны прыпынак — аўтобусны парк нумар 6. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Аўтобусны парк нумар 6. Наступны прыпынак — прадпрыемства «Ратор». Наступны прыпынак — прадпрыемства «Ратон». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прадпрыемства «Ратон». Наступны прыпынак — Міртэк. Наступны прыпынак — Міртэк. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, будзьце ўзаемаветлівымі, не стварайце сваімі дзеяннямі і паводзінамі нязручнасцяў і шкоды іншым пасажырам і вадзіцелю. Захоўвайце чысціню ў салоне аўтобуса, выконвайце санітарныя нормы падчас правозкі хатніх жывёл. Міртэк. Наступны прыпынак — прадпрыемства «Талео Гомель». Наступны прыпынак — прадпрыемства «Салео Гомель». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Федюнинский Иван Иванович, герой Советского Союза, участник освобождения Гомеля от немецко-фашистских захватчиков в годы Великой Отечественной войны, советский военачальник, генерал армии. Участник обороны и прорыва блокады Ленинграда, Курской битвы, Гомельско-Речицкой операции, Восточно-Прусской и Берлинской операций. Войска 11-й армии под его командованием совместно с 48-й армией 26 ноября 1943 года освободили Гомель. Гомель помнит, Беларусь помнит. Прадпрыемства «Салео Гомель». Наступны прыпынак — завод «Электроаппаратура». Наступны прыпынак — завод «Электроаппаратура». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Завод «Электроаппаратура». Наступны прыпынак — вуліца Герояў-падпольшчыкаў. Наступны прыпынак — вуліца Герояў-падпольшчыкаў. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя. Шаноўныя пасажыры, у час уваходу ў аўтобус пасажыр абавязаны здымаць заплечнік са спіны і перавозіць яго ў руках. Забараняецца адцягваць увагу вадзіцеля ад кіравання транспартным сродкам, апірацца на дзверы аўтобуса і перашкаджаць зачыненню дзвярэй. Вуліца Герояў-падпольшчыкаў. Наступны прыпынак — завод самаходных камбайнаў. Наступны прыпынак — завод самаходных камбайнаў. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Завод самаходных камбайнаў. Наступны прыпынак — вуліца Фадзеева. Наступны прыпынак — вуліца Фадзеева. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Фадзеева. Наступны прыпынак — пожарная часть. Наступны прыпынак — пожарная часть. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, білет захоўвайце да канца паездкі. На лініі працуе кантрольна-рэвізорская служба. Нагадваем вам, пасажыр абавязаны мець з сабою арыгіналы дакументаў, што пацвярджаюць права бясплатнага праезду, і паказваць іх на патрабаванне супрацоўнікаў кантрольна-рэвізорскай службы і вадзіцеля. Пожарная часть. Наступны прыпынак — вуліца Осіпава. Наступны прыпынак — вуліца Осіпава. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Остановка названа в честь героя Советского Союза, полковника Кирилла Никифоровича Осипова. Участвовал в Великой Отечественной войне с июня 1941 года. Уже в августе за образцовое выполнение боевых заданий командования, проявленное мужество и героизм, старшему политруку присвоено звание Героя Советского Союза с вручением ордена Ленина и медали «Золотая звезда». В 1942-1943 годах работал при штабе партизанского движения, пока в 1944 году снова не оказался на фронте, приняв участие в освобождении Беларуси. Гомель помнит, Беларусь помнит. Вуліца Осіпава. Наступны прыпынак — Маладзёжны. Наступны прыпынак — Маладзёжны. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Маладзёжны. Наступны прыпынак — аўтацэнтр Рено. Наступны прыпынак — аўтацэнтр Рено. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, да выхаду рыхтуйцеся загадзя. Падчас выхаду з аўтобуса не забывайце свае рэчы. Нагадваем вам, што па прыездзе на канцавы пункт маршрута пасажыр абавязаны пакінуць салон транспартнага сродку. Аўтацэнтр Рено. Наступны прыпынак — вуліца Тэкстыльная. Наступны прыпынак — вуліца Тэкстыльная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Тэкстыльная. Наступны прыпынак — вуліца Магілёўская. Вуліца Магілёўская. Наступны прыпынак — завод будаўнічых матэрыялаў. Наступны прыпынак — завод будаўнічых матэрыялаў. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Канцавы прыпынак — завод ліцця і нармалей.